Танометр, алкатэстер і манітор. Так звонку выглядае новая распрацоўка рэзідэнтаў брэсцкага тэхнапарка. Сістэма абяцае, калі не рэвалюцыю, то прынамсі прарыў у справе перадрэйсавага медыцынскага агляду вадзіцеляў. Врач может территориально где угодно находиться. Это вот одно из достоинств нашей системы. Мы специально смотрим для того, чтобы уменьшить расходы на обслуживание. Один врач может обслуживать много организаций, там, расположенных где-то далеко. Передается, соответственно, врач проверяет эту информацию, смотрит, что все нормально, все в нормах и дает разрешение на выезд. Стварэнне такога прыбора патрэба часу, бо на рынку сустракаюцца недобрасумленныя фірмы, якія аказваюць паслугі медагляду, але груба парушаюць парадак яго правядзення. Аб'ектыўнасць – галоўнае патрабаванне кампаніі, якая заказала брэсцкім айцішнікам распрацоўку гэтай сістэмы. Наша вот эта система, которую мы внедряем, она позволяет исключить некую договоренность между водителем и медработником, исключает факт некачественного освидетельствования. На сегодняшний день медработник отталкивается от объективных показателей приборов. Таким чынам ставіцца надзейны заслон карупцыі. Камп'ютар не падкупіш, а паказанні прыбораў падрабіць або змяніць немагчыма. Усе дадзеныя перадаюцца ў цэнтралізаваную базу і завяраюцца лічбавым подпісам урача. Падмануць тэхніку не змогуць нават блізняты. Одна видеокамера распознает человека, кто это, вторая ведет запись в широком объеме, информация о том, находится ли человек там, где ему надо, скажем так, не где-то он в подпольном месте находится, а именно вот то место, где должно стоять оборудование. Калі кантроль пройдзены паспяхова, вадзіцель атрымлівае СМС. Калі ж чалавек аказваецца нецвярозым або дрэнна сябе адчувае, сістэма аўтаматычна высылае электронны ліст кіраўніку прадпрыемства, а супрацоўнік да работы не дапускаецца. Сістэма абяцае значныя эканамічныя эфекты ўзмацнення бяспекі пры перавозках, але пакуль застаюцца нявырашанымі некаторыя праблемы. Самая главная проблема сейчас – это как представителю транспортной инспекции или там, сотруднику ГАИ, который остановил водителя, проверить, что действительно он прошел. То есть самый понятно простой вариант их тоже оснастить системой проверки подписи, но это дополнительные накладные расходы. Может быть, там какое-то получится альтернативное решение, мы в принципе предлагаем, но это опять же тоже надо решать на уровне законодательства. Дарэчы, існуе больш за 40 спецыяльнасцяў, якія па заканадаўстве патрабуюць медкантролю перад выхадам на рабочую змену. Таму сістэма спатрэбіцца не толькі транспартнікам. А пакуль ідуць перамовы аб тым, каб у тэставым рэжыме выкарыстаць распрацоўку для перадрэсавага кантролю вадзіцеляў грамадскага транспарту ў абласным цэнтры. Валентин Бойко, Людмила Салзна, Роман Филютич, телерадиокомпания «Брест».